Вітаю вас, шановні сябры, гэта Магілёўшчына гістарычная, з вами Алексей Батюков. Мы пачынаем. Сегодня у нас будет такая тема, которая многим з вас давно вядомая, добра вядомая, але мы мимо яе прайсці ніяк не можем. Гэта, уласна кажучы, праблема узнікнення Магілёва, праблема дакладнай даціроўкі, калі ўзнік наш горад, наш абласны цэнтр. Гэтую праблему вырашыць практычна немагчыма, потому что тыя магчымыя архіўныя звесткі, якія маглі б нам праліць святло на гэтае пытанне, адсутнічаюць альбо страчаны назаўсёды. Хрыстаматыйная, усім вядомая дата 1267 год, як многія з вас, напэўна, ведаюць, не знаходзіць свайго пацвярджэння ў сінхронных адначасовых крыніцах 13 стагоддзя. Наогул пра верагоднае існаванне Магілёва ў 13 стагоддзі сведчыць, акрамя гэтай звесткі пра 1267 год, яшчэ цьмяная звестка пра магчымае існаванне тут і заснаванне тут царквы, а таксама зноў жа незразумелая, даволі такая мала даверу ёй, звестка пра рэгістрацыю горада Магілёва на мапе 1279 года. Вось яна, гэтая мапа, вось адзначаны горад Магілёў. Яе сумніўнасць гэтай мапы выходзіць з таго, што яна была надрукаваная аж у 19 стагоддзі в адным зборніку і магла быць запіс аб Магілёве унесена пазней быць не ў 1279, а ў пазнейшых рэдакцыях гэтай мапы. Такім чынам, 13 стагоддзе яно нам пакідае толькі адны знакі пытання, але у нас ёсць археалагічныя крыніцы, якія ўжо больш-менш даюць дакладную нам дату. Прынамсі, адна у нас вельмі цудоўная дата появляется з археалагічнымі крыніцамі, але археалагічныя крыніцы не так ярка гавораць, як летапісныя крыніцы, як пісьмовыя. І, уласна, адкуль узялася гэтая дата 1267 год, як год заснавання, для тых, хто не ведае, што называецца, лічыцца, што яе паходжанне ўзялося для многіх так лічыцца, узялося з выдання хронікі горада Магілёва ў рэдакцыі Мікалая Гартынскага, але насамрэч, гэтая дата была сфармулявана і была ўнесеная ў гарадскую хроніку да яго, і справа вось у чым. Магілёўская гарадская хроніка, якая пісалася Трафемам Суртой і пакаленнямі сям'і Трубніцкіх, была у канцы 18-го, у пачатку 19 стагоддзяў, перададзеная нейкай асобе, пакінула сям'ю Трубніцкіх дзесьці ў прамежку паміж 1798 і 1820 гадамі. І вось у гэты час на аснове хронікі Магілёва узнік вось такі дакумент, які называецца кароткае апісанне старыны, даўніны горада Магілёва. І вось ужо перапісчык альбо рэдактар хронікі Сурты і Трубніцкіх, адкуль невядома, але бярэ вось гэтую лічбу 1267 год. Размяшчае яе ў пачатку свайго кароткага варыянта летапісу, так яна пачынае хадзіць па крыніцах, і так яна зафіксіруецца потым у масавай свядомасці. На чым абапіраўся аўтар гэтага кароткага апісання, мы не можам ведаць. Ніякіх іншых дакументаў не існуе, которые пацвярджалі гэту дату, я ўжо пра гэта сказаў. І нейкай такой складанасці нам дадае яшчэ адзін факт. Магчыма, што чалавек, які браў гэтую дату, ён абапіраўся на невядомыя нам зараз польскія крыніцы, а ў часы Другой сусветнай вайны польскія архівы страцілі, яны былі знішчаныя гітлераўцамі, да 85% сваіх фондаў. А гэта значыць, што вялікі аб'ём дакументаў, якія маглі бы праліваць святло, у тым ліку і на нашу гісторыю, незваротна зніклі. І таксама незваротна зніклі
крыніцы вось такіх легендарных дат, імёнаў. Вось, напрыклад, вядомая прывязка яшчэ ёсць такая, што, верагодна, Магілёў заснаваў Леў Данілавіч Галіцкі. Версія, дарэчы, даволі цікавая. Гэтую версію часта абвяргалі, казалі, што да Магілёва ён не мог мець ніякага дачынення, ён княжыў у сябе там на Галіччыне, але насамрэч ён фіксіруецца на беларускіх землях у 1270-х, прабачце, у 1260-х годах, паколькі быў уцягнены ў змаганні, ў барацьбу з князем Войшалка. Вось якраз у гэты час. Такім чынам, дзесьці тут паявіцца ён мог, тэарэтычна паявіцца ён мог. І адкуль узялася гэтая вось звестка, што ён заснаваў горад Магілёў, зноў жа мы не ведаем, нішто на гэта не ўказана. Ні адна крыніца тагачасная на гэты факт не ўказвае. Таких вось легендарных, паўлегендарных асоб мы можам шэраг працягнуць, потому что, напрыклад, у адной кнізе, выдадзенай у Польшчы, таксама прысвечанай польскай старыне, опісваецца горад Магілёў у ліку астатніх гарадоў былой Рэчы Паспалітай, і там ёсць такая цьмяная ўзгадка, што нібыта у часы праўлення Ягайлы горадам Магілёвам валодаў князь Андрэй. Рэгіструецца нібыта князь Андрэй Магілёўскі, который разам з Ягайлам прымае каталіцтва. Анджей, там дакладней так слова, імя яго пішацца як Анджей. Што за князь? Адпаведна, настолькі ж аўтарытэтная крыніца, як вот, напрыклад, гэтая крыніца магла быць, вось гэтая кніга польская. Адпаведна, мы гэтак жа сама маглі б зараз лічыць заснавальнікам альбо першым вядомым князем Магілёва яшчэ адну легендарную асобу, вот князя Андрэя, але не пайшла грамадская думка ў гэтым накірунку, а вось у накірунку моцна так трывала зафіксаваць 1267 год пайшла. Што ж знаем мы дакладна? Зноў жа, што гэта не дакладная дата, а дакладныя даты у нас ідуць з археалагічных крыніц, як я сказаў. А гэта такія крыніцы. Па сутнасці, гэта две галоўныя крыніцы, которые уяўляюць сабою княжскія знакі на ганчарных вырабах. Вось гэтыя два княжскіх знака пад нумарамі 5 і пад нумарам 8. Вось першы з іх пад нумарам 8. Ён уяўляе сабой нішто іншае, як трызуб Уладзіміра Святаславіча, который возьме ў жонкі сабе княгіню Рагнеду. Ён правіў да 1015 года. Наяўнасць яго княжскага знака на посудзе, на донцы гаршка сведчыць пра наяўнасць, уласна кажучы, у Магілёве княжскай адміністрацыі. Дарэчы, зараз магу вам паказаць, уласна кажучы, на чым знаходзіцца, на чым размешчаны быў гэты княжскі знак. Вось гэты гаршчок, ён захоўваецца ў экспазіцыі музея гісторыі Магілёва ў ратушы. На донцы мы так не зможам пабачыць, просто, паверце мне, вось тут, вось на гэтым донцы ёсць гэтае клеймо у выглядзе княжскага знака. На чым тады ставілі такія клеймы? Гэты знак адрозніваў, власна кажучы, матэрыяльную маёмасць князя, там статкі яго, там яго гаршкі, яго там прылады, працы якія-небудзь, которые маглі выкарыстоўвацца тут яго людзьмі ад абшчыннага, ад маёмасці іншых людзей. Дык вось, мы маем у горадзе Магілёве знойдзены гаршок з трызубам князя Уладзіміра Святаславіча. Значыць, мы фактычна бачым, што горад Магілёў вось дзесьці, прынамсі, у гады княжання Уладзіміра ужо абжыты, засвоены, заснаваны, і тут ёсць ужо магчымасць храналагічна прывязаць гісторыю Магілёва да канкрэтнага перыяду. Гады княжання Уладзіміра Святаславіча на Новгарадскім стале з 970 года, на Кіеўскім стале з 978 года і па 1015. Так, з 978 года і па 1015. Значыць, вось гэтая вілачка, такая даволі канкрэтная, дае нам права гаварыць пра тысячагадовую гісторыю Магілёва. Але пра гэта гаварыць нам яшчэ лепш можа і нашмат больш
звужаючы вот эту вот вілачку аж да там пары гадоў. Другі знак, который знойдзены быў у Магілёве, дарэчы, і першая і другая знаходкі былі здзейсненыя Ігорем Александровичем Марзалюком. Вось ён, гэты знак под нумаром 5, яго мы разгледзім больш дакладна. Ну, пару слоў, уласна кажучы, пра сам князькі знак. Вот этот князькі знак, который мы называем так даволі упэўнена трызуб, усюды ва ўсёй літаратуры. Першапачаткова, як мяркуюць даследчыкі, быў двузубам. Вось вы бачыце пад нумарамі 1 і 2. Ну, гэта перавернутая літара П. Ёсць верагоднасць, што такім знакам карыстаўся Святаслаў, бацька Владзіміра. Ёсць адно цікавае разважанне наконт паходжання гэтага двузуба, потым стаўшага трызубам. Гэта разважанне такое, што форма гэтага князькага знака, характар змен, якія адбываліся з гэтым князькім знакам, вельмі падобны на тое, як гэта практыкавалася ў Баспорскім царстве. Баспорскае царства функцыянавала па абодва бакі Керченскага праліва на тэрыторыі сучаснага Крыма і сучаснай Кубані. І гэта было грэцкамоўнае царства, шмат этнічнае царства, даволі ўплывовае ў сваім рэгіёне. І яно паўплывала на хазарскі каганат. Магчыма, што знакі царскай улады, князькай улады перайшлі з Баспорскага царства ў хазарскі каганат, а потым ад хазар яны былі запазычаныя русамі. Гэтаксама, як ад хазар было запазычана, напрыклад, імя князя, тытул князя. У першых варыянтах, у першых версіях гэты тытул гучаў як Хакан. Спецыфіка трансфармацыі вось гэтага князькага знака такая: калі нараджаецца дзіця, то двузуб, потым трызуб атрымлівае яшчэ адзін дадатковы элемент, які потым будзе вызначаць асабіста гэтага князя, яго ўсе князькія знакі. Так, напрыклад, вось бачым, у Владзіміра ўжо з двузуба атрымліваецца трызуб. Вот цэнтральны трэці зуб, ён стаў яго уласным элементам. Усе яго дзеці, усе яго ўнукі потым будуць атрымліваць плюс адзін элемент на адным з гэтых элементаў. Як бачыце, элементаў тут атрымліваецца 4, ножка, і 3 зуба. Адпаведна, магла быць змененая ножка. Там, напрыклад, перакрыжаванне магло паявіцца. Ён утвараў крыж. Вось давайте пабачым з вами эвалюцыю гэтых князькіх знакаў. Вось, напрыклад, у нас варыянты версіі князькага знака Владзіміра вот па гэтай верхняй лініі. Вось князькі знак Ізяслава. Цэнтральная ножка, дакладней, цэнтральны зуб атрымлівае яшчэ дадаткова перакрыжаванне. Ну і што самае для нас важнае, гэтыя знакі былі асабістымі. Яны не перадаваліся па спадчыне, кожны наступны знак мяняўся. Значыць, калі мы маем вось такі знак, вось гэты, под нумаром 5, то мы дакладна можам ведаць, каму належаў посуд, на якім быў пастаўлены гэты знак. Адметнасцю гэтага знака з'яўляецца раздваенне на правым для нас зубцы. Вось, я яго тут, давайте, может, так покажу. Вось, гэтае раздваенне. Загадкай з'яўляецца, як выглядала ножка гэтага трызуба, але лагічная паслядоўнасць усіх змен, якія мы можам прасачыць, паказвае нам, што змененым быў менавіта гэты элемент. Вось гэтае раздваенне правага зубчыка. Цэнтральны зубец у гэтым клейме мае перакрыжаванне, значыць, чалавек, які ім валодаў, паходзіць ад князя Ізяслава. Ізяслав — гэта той самы князь, который абараняў сваю маці княгіню Рагнеду, который потым будзе полацкім князём. Значыць, у горадзе Магілёве княжаў нашчадак полацкіх князёў і канкрэтна нашчадак сын Ізяслава. Вось які. Іх усяго двое было. Гэта быў князь Усяслаў і князь Брачыслаў. Усяслаў першым стаў
княжыць у Полацку пасля смерці Ізяслава. Значыць, Усяслаў Ізяславіч быў старэйшым сынам, але ён мала пражыў, ён княжыў усяго з 1001 года і да 1003 года. Вось усяго 2 гады, вот яны і звужаюць нам тую нашу храналогію, про которую я раней сказаў. Князь Брачыслаў Ізяславіч потым будзе заснавальнікам, па сутнасці, полацкай лініі князёў. Яны потым разыдуцца, разгалінуюцца даволі шырока па ўсёй Полацчыне, будуць удзельнымі князямі, там, напрыклад, у Друцку. Таксама для нас цікавы рэгіён, паколькі Друцкае княства захапіла частку тэрыторыі сучаснай Магілёўшчыны. Атрымліваецца так, значыць, нашчадкі Ізяслава, которые пайшлі па лініі Брачыслава, маюць свой адметны геральдычны знак, і ён адрозніваецца ад той формы, которую мы сустракаем вось на гэтым знаку. Ну і метадам выключэння мы атрымліваем, што гэты княскі знак належыць канкрэтна Усяславу Ізяславічу. 1001-1003 гады княжання на полацкім стале. А значыць, горад Магілёў у 1001-1003 годах дакладна існуе, і тут на яго распаўсюджваецца княжская ўлада полацкага князя. Вот гэта і ёсць тая сама канкрэтная, дакладна вядомая, ну, ужо неаспрэчная датировка, которую мы можам выкарыстоўваць і сцвярджаць абсалютна смела, што гораду Магілёву як сама меней 1000 гадоў. Канешне, археалагічныя дадзеныя маюць пэўную ступень умоўнасці, паколькі яны маглі быць выпадкова занесены на тэрыторыю гэтага горада. Ну, там, умоўна кажучы, хтосьці мог, едучы з Полацка, тут пакінуць яе гэтую, значыць, пасудзіну, разбіць тут гэтую пасудзіну, і яна такім чынам неяк уключылася вось у наш археалагічны комплекс. Ну, вот поэтому ўсё роўна пэўны знак пытання мы абавязаны ставіць, але сцвярджаць, што 1000гадовая гісторыя Магілёва даказваецца вось гэтым знакам, мы таксама можам. У нас ёсць і такое права таксама. Вось такая гісторыя, значыць, з пачаткам Магілёва, з заснаваннем Магілёва, з першай яго рэгістрацыяй. Потым, што будзе ў нас? Потым у горадзе Магілёве будзе развівацца даволі такі тыповы гарадскі цэнтр. Гісторыкі, в прынцыпе, адзіныя ў сваім меркаванні, што спачатку гэтыя мясціны, дзе раскінуўся зараз Магілёў, вельмі прывабныя для засялення, высокі бераг Днепра, тут такі сечаны ярамі, вялікія мысы выдаюцца ў бок Днепра, канкрэтна мыс, на которым знаходзіцца гістарычны цэнтр, замкавая гара, дзе зараз парк Горкага, вельмі блізка падыходзіць да самого Днепра, зручны для фартыфікацыі, побач працякае рака Дубравенка, і гэта вельмі зручнае месца для того, каб рабіць, напрыклад, засады на там караваны караблёў, якія праходзяць міма. Днепр, калі ён цячэ з поўначы, ён робіць такую даволі замыславатую дугу і падыходзіць да горада, і калі цячэнне, плыне яго ідзе не з поўначы на поўдзень, як па ўсёй астатняй лініі Днепра, а з поўдня на поўнач, наадварот, як бы разварочваецца. І вось тут якраз такі засновуецца горад Магілёў, такое месца, дзе лёгка рабіць стаянкі, дзе зручна рабіць стаянкі, дзе зручна абараняцца, паколькі вось гара даволі масіўная, дзе зручна рабіць нейкія пірацкія вылазкі, а гэта у той час таксама крыніца даходаў для насельніцтва. Яны займацца маглі адначасова і мірнай, і немірнай працай, сумяшчаць у іх часта такое атрымлівалася. Ну, а па археалагічных дадзеных, па археалагічных знаходках цэнтр Магілёва быў засвоены ўжо вельмі даўно. Так, прынамсі, я чуў пра вялікую колькасць знаходак самых разнастайных культур, якія сягаюць аж да 5-го тысячагоддзя да нашай эры. Тут, вось, напрыклад, на тэрыторыі Падміколля знаходзілі каменныя прылады працы,
каменныя сякеры. Потым на тэрыторыі таго ж замчышча былі знойдзеныя фрагменты штрыхаванай керамікі. Да, ну, конечно, у нас ёсць такія археалагічныя знаходкі, але у іх ёсць такая вот, ну, пэўная некаторая бессістэмнасць, няма такого канкрэтнага культурнага слоя, дзе мы бачылі, што гэта культура вот такая-то, яна прадстаўлена вялікай колькасцю знаходак. Знаходкі часцей за ўсё спарадычныя, адзінкавыя альбо вельмі нешматлікія, і такую вот дакладную паслядоўнасць ад адной культуры да другой, альбо там ад аднаго дакладна храналагічна вызначана стагоддзя да другога стагоддзя, такую паслядоўнасць мы не знаходзім. А звязана гэта з тым, што вот эта замкавая гара перапрацоўвалася, замак рос на гэтай гары, знішаліся сліды старажытнага гарадзішча, і яна па сутнасці проста губляла свой культурны слой. У міжрэччы Дубравенкі і Днепра, ну, яшчэ ў 19 стагоддзі захоўваліся курганы, але у час нівеліравання рэшткаў замкавых умацаванняў знішчаны былі таксама і гэтыя курганы. Культурны слой гарадзішча з замкавай гары страчаны быў падчас будаўніцтва замка ў 1526 годзе. Значыць, курганы былі страчаныя ў 19 стагоддзі. Такім чынам у нас вельмі шмат археалагічных страт, а тыя знаходкі адзінкавыя даюць толькі нам такую абрывістую пярэстую карціну гэтага часу. Але вот вялікае шчасце, што ў нас ёсць адна такая вот унікальная і рэдкая знаходка. Это, дарэчы, адзіная вядомая выява герба Усяслава Ізяславіча. Вот па гэтай знаходцы і рэканструяваны гэты герб, толькі па ёй. Тут я на гэтым зараз спынюся. Я такі вот і запланаваў невялікі сёння сюжэт пра канкрэтна адну вузкую тэму, уласна кажучы, што ў нас з пачаткам горада Магілёва. Потым мы яшчэ будзем у наступных праграмах кранацца гэтага перыяда па ўжо такой, знаете, блізкай да антрапалогіі тэматыцы, побыт, мова, як людзі себе паводзілі, штосьці пра іх звычкі, пра тыя законы, па которых яны жылі. У нас пра гэта ёсць шмат інфармацыі, глядзіце нас яшчэ, потым задавайце свае пытанні. Зараз такі час наступае вось у нашай храналогіі, калі мы зможам шмат што ўжо расказваць больш падрабязна. Ну, на гэтым усё. Усяго вам добрага, да сустрэчы.